Казка пра чуму, пацукоў і двух дзетак, што бягуць праз смерць, боль і жудасныя часы. Паданне пра станаўленне, распаўсюджванне, як бачаць аўтары, адной з найбольш жудасных эпідэмій за ўсю гісторыю чалавецтва – чорнай смерці. Дзясяткі мільёнаў жыхароў Еўропы, вялікія і малыя гарады, вёсачкі знікалі назаўсёды. Маленькі хлопчык, праклён якога прарэдзіць колькасць людзей на трэці, яго 15гадовая сястра, што гатова пакласці любое, хоць і сваё жыццё, каб выратаваць брата. Але ж разам яны так і не здолелі ўчапіць галоўныя гульнявыя Оскары 2022 года, як тое зарабіла першая частка A Plague Tale у годзе 19. Не атрымалася перамагчы такіх мастадонтаў, як Elden Ring і God of War Ragnarok, і застаецца, што стаяць у іх тені. Вітаю, я Руді, налейце сабе чыстай пракіпячонай вады, а я паспрабую разабрацца без нахабных спойлераў, ці варта гульнявых Оскараў казка пра чуму A Plague Tale Requiem. Сярэдзіна 14 стагоддзя для Францыі, ды і для старажытнага сямейства Дэрун неяк не задалося. Тут табе і 100гадовая вайна з англічанамі, і чума, якая распачынае сваю смяротную касьбу, лютая інквізіцыя да кучы, ды малодшы сын Гуга ад дзяцінства хварэе невядомай хваробай. Балячка дзіўная сярод разумных людзей, што ўмеюць чытаць, завецца як прыма макула. Абудзіўшыся ў малым, яна прыцягвае да Гуга сотні крыважэрных пацукоў, што яшчэ і з'яўляюцца пераносчыкамі чумы. У рэчаіснасці жа на грызунах каталіся блохі, як на той маршрутцы, раз'язджае ва ўсе бакі і без перапынак кусалі людзей, заносячы ім палачку Yersinia pestis. У гульні хлопчык можа нават кіраваць пацукамі без вялікай да таго ахвоты, а тыя пры магчымасці з'ядуць любога, і ў тым ліку нашу гераіню, старэйшую 15гадовую сястру Аміцыю. Пасля праходжання як сапраўдны геймер, і якраз на гэтым моманце напісання сцэнарыя я зразумеў, што трэба прайсці першую частку A Plague Tale Innocence для паўнавартасці агляду і каб не быць галаслоўным. Для вас пройдзе ўсяго з дзесятак секунд, а вось мне спатрэбіцца каля 12 гадзін. Цяпер можна і працягваць агляд. Галоўнае, што кідаецца ў вочы па праходжанні, раней яны дровы па-людску неяк секлі нармальнага памеру, не тое, што ў другой частцы конскія. Што ў іх там за паўгады ў Францыі з печкамі нарабілася, незразумела. У сюжэце там нібыта атрымалася хваробу малога тады спыніць і на некаторы час адцягнуць новую хвалю чумы. Там яшчэ быў дзед, які хацеў сабе падсадзіць макулу ад Гуга, зарабіцца чалавекам пацуком, захапіць свет і забіць амаль усіх. Ну, чыста звычайнае жаданне пенсіянера 14 стагоддзя. Як вы разумееце, у A Plague Tale Requiem усё пайшло зноў пад ухіл. Мінула паўгады. Малога крые хвароба яшчэ мацней, пацукоў летні ў сотні разоў больш і насоўваецца агульны гамон, праз які чорт хто выберацца жывым. І гэты гамон месцамі выглядае чартоўскі маштабна, што я так люблю, калі вакол, здаецца, перакульваецца уся планета. А мы бегма валасы назад ляцім, не разумеючы, куды ўвогуле нясуць ногі. Адразу трэба адзначыць, што гэта была першая гульня, якую я цалкам прайшоў на кантроллеры, і амаль першая, у якую я ўвогуле гуляў не з мышкай, не бярэм у разлік прыстаўкі ў 90-х. Таму я магу быць моцна суб'ектыўны адносна нейкіх геймплейных момантаў, якія бы на кампе не заўважыў, ці наадварот падаваліся лагічнымі і нармальнымі праз геймпад. Першыя гадзіны прайшлі пад сцягам толькі наперад. Не туды наперад. Божа, куды тебе? Што ты робіш? А таксама раптоўных смерцяў. Бой, у якім трэба і цэліць, і перамяшчацца, пераўтварыўся ў сапраўдны выклік. А тое, што ўвесь час трэба камбінаваць і зброю, і тып снарадаў, якіх тут не адзін і не два, дык падчас моцнага варушняку адбываліся скокі па кнопках. У першай частцы гэта было проста колка, у якім вы выбіралі адным стыкам, чым шпурляць. У другой жа яны разбілі гэта колка выбару на віды зброі з падвыбарам снарадаў пад кожны з іх асобна. Як не самаму упэўненаму карыстачу геймпадам, такія махінацыі падчас сітуацыі, дзе трэба нешта рабіць вельмі хутка, былі на мяжы пакут. Некаторыя складаныя бойкі мне прыходзілася шмат разоў перапраходзіць, запамінаючы усе паслядоўнасці змены тыпаў снарадаў. Першаму камень у галаву, потым там лучнік выбягае, тут зараз выйдзе шчытаносец, якога трэба аглушыць, а потым зноў змяніць на камень, а тут стрэл з арбалета, зноў камень, ну і так далей. Бо раней Аміцыя шпурля
стаяла амаль усё толькі з прашчы ці рукой. Зараз жа дадалі розныя віды гаршкоў і балтоў да арбалета. Я, канешне, спешу на сваё майстэрства гульні з кантролера, але бойкі ў абмежаваных памяшканнях з больш чым адным сапернікам то яшчэ досвед. Да гэтага дададзім асаблівасці гульні, што наўпрост забіць ворага можна далёка не кожнага і не кожнай зброяй. У асноўным вы здолеце яго аглушыць на час, каб паспець збегчы ці схавацца. Тым болей, што аміцыя зараз не паміраць з першага ўдару, як правіла, а можа нават ухіліцца і даць нам шанс. Гэта не першая частка, дзе па сутнасці пад кожнага ворага падрыхтаваны сцэнарый, як вы яго заб'яце ці абыдзеце. І на лакацыі добра, калі болей за аднаго. Тут, як і ў тым жа Hitman, не атрымаецца. Калі вам надакучыць стэлс, узяць аўтамат і пакласці ўсё жывое, прыйдзецца быць пільным. Бо хавацца трэба пастаянна і шмат дзе, у высокай траве, пад вазамі, за вуглом, у цёмных кутах і за плоцікамі. Дарэчы, мне падабаецца новаўвядзенне, што тую траву можна падпаліць разам з ворагамі. А вось пагасіць ліхтарык у руках жаўнера, каб пацукі, што баяцца святла ў тую ж секунду накінуліся на ахвяру, ці моўчкі абысці яго, пакінуўшы ў жывых, ваш выбар. І ад гэтага выбару залежыць, якія пасіўныя здольнасці у вас будуць удасканальвацца. Праходзіце ціха, дык і з'явіцца магчымасць, напрыклад, перасоўвацца хутчэй на карачках. Любіце паваяваць з прашчай, тады ў нейкі момант яна зробіцца цішэй і можна нашмат незаўважней страляць з кустоў. Спачатку я выбраў шлях самурая, чаго бы гэта не было варта, як бы не хацелася псіхануць пасля чарговага выкрыцця, ды і пазабіваць усіх. Пакуль не атрымаў ачыўку. Я чамусьці быў упэўнены, што мне яе дадуць. Ну а потым ужо стаў без разбору укладваць ворагаў ці то проста з прабітай галавой, ці ў зграю пацукоў. Зразумела, у межах магчымасцяў гэта зрабіць не падняць шухер і не ускладніць сабе жыццё. Дай толькі дурню магчымасць сабе нашкодзіць. Пакуты маралі пад канец гульні мяне ўжо не моцна турбавалі, хаця на пачатку спадарожнікі нават маглі прысароміць, маўляў, а чаго гэта я зноў кагосьці забіў, можна ж было і ціха прайсці. Акрамя пасівак ёсць іншыя здольнасці, які можна палепшыць праз варштат за дэталькі і інструменты, знойдзеныя ў прыгодах. У адрозненне ад першай часткі рэсурсы на выраб розных снарадаў і на паляпшэнне здольнасцяў гэта розныя рэсурсы. Хаця нейкай вялікай праблемы з імі ў той жа першай частцы я не заўважыў, але на пачатку яшчэ шкадаваў рабіць лішнія снарады, бо рэсурсы маглі спатрэбіцца на паляпшэнне здольнасцяў. Але, вялікае але, гэтыя скілы і здольнасці проста аніякія. Тыя плюсы, што можна атрымаць з гэтых паляпшэнняў, па сутнасці амаль што не ўплываюць на ваш стыль і на вашага героя. Вы не робіцеся відавочна моцным ці майстрам у нейкай галіне. Найкарыснейшым я бы палічыў, напрыклад, магчымасць даставаць з трупу свае ж балты для арбалета. Карацей, дасканаліць свайго персанажа проста не цікава. У першай частцы па праходжанні казалася, што яно выглядала так жа сама. Разумею, што намагаліся прытрымлівацца рэалізму тыпу не зможа аміцыя пачаць кідацца фаерболамі ці страляць з базукі, але разнастайнасць сапраўды бедная. Трохі падшаманіць прашчу, крыху павялічыць торбачку для прадметаў, ды амаль усё. Здаецца, проста не прыклалі фантазіі да распрацоўкі гэтага пытання. Ці спробаў падобнае ў The Last of Us. То бок, калі з гульні цалкам прыбраць гэтыя паляпшэнні, дык вам не тое, каб складана будзе яе прайсці. Баі жа выйшлі на, так бы мовіць, стратэгічны прастор. Калідорныя лакацыі цяпер змяняюцца умоўна адкрытымі, на якіх мноства ворагаў і шмат розных шляхоў, па якім можна ісці. Тут ужо нейкі камандас пачынаецца. У першай частцы сам стэлс зусім умоўны, бо вялікі пан-скрыпт тут лаяльны да гульца, і часцей за ўсё вам проста трэба ціха ісці, недзе раз ці два спыніцца, пачакаць пару секунд і ісці далей. У A Plague Tale Requiem ворагі ведушчыя ходзяць туды-сюды, падзяляюцца на класы, знаходзяцца на розных узроўнях, што робіць стэлс-праход праз тэрыторыі хоць і не складанымі, але ж і лёгкім шпацарам не назавеш. Безумоўна, тут усё таксама заскрыптавана, маршруты патруля вядомы, балванчыкі паводзяць сябе прадказальна. Але гэта ўжо амаль самастойны геймплей, а не частка падарожжа герояў, гульня ў гульні, так бы мовіць. Бо мы заходзім у лакацыю, швэнтаемся па ёй у стэлсе і потым знаходзім выйсце, зачыняем за сабой дзверы і вуаля, мы нібыта прайшлі левел. Нават калі ворагі за дзвярымі беглі за вамі, то ўсё скончыцца. Другая геймплейная частка, якая з'яўляецца гульняўтваральнай, пацукі. Без гэтых таварышаў наша чумнае свята было бы не такім паўнавартасным. Іх тут тысячы, яны наводзяць увесь варушняк і надаюць гульні асаблівую атмасферу. А калі у вас яшчэ якая да гэтых грызуноў
антыпатыя, дык гэтыя маляты ускладняць вам жыццё. З імі забаўляцца нашмат цікавей. Яны баяцца толькі яркага святла, не заўсёды зразумелы межы, куды яны могуць дабрацца, і аднолькава ставяцца што да ворагаў, што да нас. Загадкі з пацукамі гэта ўжо другі тып геймплею, які адрозніваецца ад лакацый з ворагамі. Больш прыгодніцкі, дзе мы сустрэнем не самае складанае, але ж разнастайныя галаваломкі. З імі проста цікавей у мільёны разоў, чым з ворагамі людзьмі. Калі з баёўкай крыху зразумела, што яна не самая разнастайная, ворагі дубаваты і слепаваты, хоць і намагаліся зарабіць лепш за першую частку. Дык тут ёсць яшчэ іншыя Plague Tale, атмасферны. Вось гэта той пласт, тыя каардынаты, у якіх гульня паказвае свой нораў. Прыгоды за прыгодамі, ці мы ўцякаем, ці мы даганяем, часцей, канешне, уцякаем. Бегам ляцім праз прыгожыя вулачкі ад пацучынай хвалі, а навокал усё правальваецца ў пекла. Ці то ж пацыруем праз пэўна найпрыгажэйшае кветачнае поле, якое я бачыў. Амаль што адчуваў і гэтую цеплыню сонечнага дня, і гэты лёгкі ветрак. Выглядае ўсё проста неверагодна был. І яшчэ мацней адчуваецца такая прыгажосць пасля бруду і крыві, якой так насычаны некаторыя месцы, каб перадаць усю боль і несправядлівасць жудаснага часу. Дарэчы, тут хоць і чума, але распрацоўшчыкі неяк стрымаліся ад таго, каб усунуць чумных дактароў у візітную картку эпідэміі, так сказаць. А як агучана галоўная гераіня, а як яна грае, гэта такі слодыч, не перадаць. Зразумела, я кажу пра англійскую версію. Палову гульні нашы героі недзе хаваюцца, кудысьці паўзуць і размаўляюць шэптам. І вам скажу, што шэпт аміцыі гэта нешта на ўзроўні АСМР. Слухаў бы і слухаў. І яе эмоцыі падчас сюжэтных выбрыкаў шыкоўныя. Там выдалі гульнявога Оскара акцёру, што агучваў Кратаса з God of War, але скажу, што Шарлота Макбёрн заслугоўвала гэтага не менш. How will he feel when his sister is I made a mistake, right? I don't know what's happening to me, Lucas. I feel my mind going. Сама Аміцыя праходзіць унутраныя трансфармацыі разам з другімі героямі апавядання. Пытанні сяброўства, сям'і, любві і самаахвярнасці. Сюжэтна гульня не раз будзе намагацца выціснуць з вас эмоцыю. Глыбіня галоўнай гераіні ўражвае. Праз яе ўпартасць, сілу волі і самаадданасць толькі і варушыцца ўсё супраціўленне канцу свету, што насоўваецца за гарызонту падзей. Але мы бачым, якой цаной гэта даецца і што наша гераіня выпальвае апошнія свае ўнутраныя рэсурсы на гэта. Адбываюцца выбухі некантралюемай нянавісці падлетка, якому трэба проста кахаць, насіць сукенкі ды кветкі ў валасах, а не быць часткай усяго гэтага. Што важна для мяне, гісторыя месцамі выглядае як сапраўдная драма па чысціні і глыбіні сваёй праблемы. Ад любві і нейкага смяротнага жадання выратаваць і абараніць брата на працягу гульні захапляе дух. Як у нас кажуць, яна была вымушана рана стаць дарослай, і мне моцна імпануе, як прапісаны героі, што яны сапраўды жывыя, а не бяздушныя лялькі ці бездакорныя супермены. Праўда, я так і не раскрыў взаемаадносіны дзяцей з маці, мо праз тое, што ці аўтары перайгралі самі сябе ў намаганнях пабудаваць моцную гісторыю любві сястры і брата, ці тут нейкая найглыбейшыя моманты. Але ж нібыта матчына любоў і любоў дзяцей да некуды зніклі і выглядалі даволі фармальна. Не скажу, што сцэнарый абышоўся без правісанняў ці нейкіх нелагічных момантаў, але цалкам гэта добрая гісторыя, якую, на мой погляд, варта паслухаць. У нашым выпадку пагуляць. Што дакладна, гульня выйшла на другі ўзровень і стала нашмат маштабней за першую, нават літаральна па памерах лакацый. Адчуваецца, што гэта не столькі ваша асабістая бяда, і вы не займаецеся, як гэта бывае ў літаратуры, праблемай маленькага чалавека ў вялікім свеце. Цікавая інтэрпрэтацыя падзей 14 стагоддзя і ўзнікнення чорнай смерці. Прычым тут Юстинианова чума 6 стагоддзя, хто вінаваты і што чакае чалавецтва ў будучыні. Калі ёсць магчымасць згуляць і ў першую частку, зрабіце гэта. Можа, яна вам падасца нават казуальнай, то бок спрошчанай, але як завязку гісторыі эмацыйную зачэпку да другой і знаёмства з асноўнымі героямі таго варта. У Рэквіем ускладнілі баёўку, дадалі тактычнасці і маштабу. Ворагаў зрабілася болей, узаемадзеянняў з імі таксама. Хоць геймплейна яна ўсё яшчэ не паўнавартасна і больш выглядае як дадатак да апавядання. Гульня ў першую чаргу намагаецца распавесці вам гісторыю і не кароткую, прыкладна гадзін на 20. Узяць глобальны размер
размах і разгон да наступнай часткі, заявку на якой вы ўбачыце ў самым фінале, калі, канешне, будзеце гуляць, і зразумела, я не буду яе спойлерыць. Так што сесці з геймпадам, я ўжо як кансольна-камп'ютарны паўкроўка гавару. Да даруе мне ПК-шляхта. Перад монікам ці тэлевізарам атрымаць слодыч прыгод можна, асабліва, калі вам падабаецца сеттынг сярэднявечча, чума і вось гэта ўсё. Яна не гульня года праз тое, што геймплейна яна не пераадолее сваіх канкурэнтаў, бліжэйшых з якіх гэта God of War Ragnarok. У вандроўцы Кратаса таксама ёй драма, і сюжэт, і арка герояў, плюс да гэтага моцны сеттынг і ўражальныя сцэны баёў. Але гэта ўсё не змяншае магчымасці Plague Tale Requiem падарыць вам цікавыя выхадныя, ці калі там у вас атрымліваецца пагуляць. Я ўжо нават падумаю, а ці не прайсці яшчэ раз на высокім узроўні складанасці, мо там адкрыюцца нейкія новыя грані гульні, пра якія я не ведаю. Паглядзім. Чакаю на вашыя думкі і каментарыі, бо ведаю, што сярод вас шмат людзей, хто ўжо пагуляў у Requiem ці памятае першую частку. Цікава пачуць вашыя меркаванні. Дзякуй вялікі ўсім, хто падтрымлівае мою справу рублём на Patreon. Вы дапамагаеце рабіць канал лепей і ісці да мэты, выдаткоўваць увесь час на стварэнне новых праектаў, унёсак за унёскам, крок за крокам. Стаўце свае панскія падабайкі, пішыце каментарыі, пашырайце відэа сярод сяброў і знаёмых. З вамі быў Рудзі. Усіх і кожнага абдымаю і да новых сустрэч.